На глыбіні 2 метраў археолагі адкопваюць парэшткі першага чалавека. У Вільні ў 2016 годзе на замкавай гары здарыўся апоўдзень. І ў студзені 2017 года археолагі знайшлі парэшткі паўстанцаў. Дарэчы, першымі былі знойдзены парэшткі Кастуся Каліноўска. И отбылся суд, обрынулась при реконструкции гора и открыла парэшки наших повстанцев. Дякуй Богу. Кастусь заповедовал, я вам с того света отгукнулся. Вядома, што з кастрычніка 1863 года Кастусь Каліноўскі жыў у святаянскіх мурах пад іменем Ігнацый Вітажэнец. Тут на пачатку лютага яго арыштавалі царскія ўлады і ўтрымлівалі ў былым дамініканскім кляштары, які царскія карнікі ператварылі ў турму. Адсюль 22 сакавіка Каліноўскі адправіўся ў свой апошні зямны шлях. 22 сакавіка 1864 года яго пакаралі смерцю на Лукішках у Вільні. Расейцы таемна пахавалі паўстанцаў на замкавай гары, дзе ў часы Расейскай імперыі стаяў вайсковы гарнізон. Целы засыпалі вапнай, а на месцы магілы зрабілі пляцоўку для гульні ў крыкет. Але народ, што хтосьці, можа, ведал, бо стаяў там крыша гонар до 39-го года, здаецца, паўстанцаў. І мы, калі беларусы прыязджалі, нам казалі, што хутчэй за ўсё дзесьці вось Кастусь Каліноўскі можа быць пахаваны на замкавай гары. 5 гадоў таму, 22 лістапада 2019 года адбылося ўрачыстае пахаванне парэшткаў паўстанцаў. Гэта падзея сабрала шмат беларусаў. Такой колькасці бел-чырвона-белых сцягоў Вільня яшчэ ніколі не бачыла. Калі ў савецкі час у мужчыны звычайна пыталіся, ты служыў у войску ці не, то напрыканцы 2019-го беларусы звычайна пыталіся, ты быў на пахаванні Каліноўскага ці не? На жаль, я адношуся да ліку тых, хто не змог тады патрапіць у Вільню. Няўжо не хацеў? Хацеў, яшчэ як. Проста не паспелі зрабіць візу. І я з зайздрасцю і з гонарам за сваіх землякоў глядзеў за гэтым, прызнаў просты в эфір Белцату. На ўрачыстай імшы ў гонар паўстанцаў прысутнічалі прэзідэнты Літвы і Польшчы, Гітанас Наўседа і Анджэй Дуда. Кіраўнік Беларусі па зразумелых прычынах адсутнічаў. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Ніхто з нас не живе для себе, і ніхто не помирає для себе. Бо коли живем, то живем для Пана, коли ж помираем, для Пана помираем. Тому ці живем, ці помираем, мы належим Пану. Пасля імшы труны з парэшткамі паўстанцаў вынеслі з катедры і ўсталявалі на артылерыйскія лафеты. Пахавальная працэсія ўрачыста вырушыла ад віленскай катедры на могілкі Росы, каб праз 155 гадоў правесці ў апошні шлях герояў паўстання. І пахаванне – это пачатак беларускага ўздыма, бо беларусы з усяго света прыехалі, я ведаю, на пахаванне. Дзякую, конечно, польскаму ураду Літвы, які зрабілі годнае пахаванне, з катедры пачалося, з вайсковымі салютамі, з катафалкамі. І працэсія шла да могілкаў Росы, дзе сёння наш некропаль беларускі ёсць. На Росах праз 1,5 стагоддзя знайшлі свой апошні спачын героі паўстання 1863 года, якія змагаліся супраць расейскай акупацыі свайго краю. І да гэтай пары актуальныя словы Кастуся Каліноўска. Бо я табе з-пад шыбеніцы кажу народзе, што тагды толькі зажывеш шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе. Пасля прапаганда створыць міт, што беларусы не ўяўлялі свайго жыцця без Расіі і толькі і рабілі, што імкнуліся як найхутчэй з ёй з'яднацца. Але гэта не так. Нават зараз большасць людзей за незалежнасць краіны. Так, прайшла гвалтоўная русіфікацыя, вельмі шмат расійскай мовы, але вось гэтая пагроза сходу, яна была і ёсць. І імперская Москва, яна ставіць на мэце знішэння беларускага народа, як яна ставіць на мэце знішэння іншых народаў. Бо імперія гэтая, яна хаця і адсталая, але ж вельмі жорсткая. Пагроза гэта існавала і існуе. Але ж беларускі народ сёння паняволены, без правоў, але ж жывы. І гэта дае спадзеў на будучыню.
Даюць спадзеў на будучыню і такія героі, як Кастусь Каліноўскі. Дарэчы, тады, у 2019 годзе, шмат хто з беларусаў хацеў, каб Каліноўска пахавалі ў Беларусі. Нават подпісы са зваротам да літоўскіх уладаў збіралі. Але былі і праціўнікі гэта, як гісторык Алесь Смалянчук. Ён быў упэўнены, што ўлада не дазволіць грамадскасці годна арганізаваць пахаванне і зробіць усё, каб яно прайшло непрыкметна і дзе-небудзь на перыферыі. Ды нельга было хаваць Кастуся Каліноўска асобна ад сяброў паўстанцаў. Як паказаў час, гэта было абсалютна правільна. Я веру, святло пераможа цемру, і Кастусь яшчэ пакліча беларусаў змагацца за свабоду. І мы абавязкова пераможам, бо інакш і быць не можа. Вось тады народ і зажыве шчасліва, бо Лукашэнкі над ім ужо не будзе. Зміцер Лупач, Белсат.